Свой дзень нараджэння, які прыпадае на 21 лістапада, Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа адзначыць прэм'ерай. Пастаноўку эксцэнтрычнай камедыі «Мая жонка падманшчыца» здзейсніў рэжысёр Михаил Краснабаю. Гэтай п'есе больш за 100 гадоў. Яе аўтар – легенда амерыканскага сцэнічнага мастацтва, актрыса, драматург, рэжысёр і прадзюсар Маргарет Мэйё. Для Еўропы знакаміты твор адаптаваў французскі пісьменнік Морыс Энікін. У цэнтры гісторыя, якая магла падбыцца ў кожнай сям'і. Варта падмануць толькі раз, і адна, хай нават самая нявінная хлусня, здольная зацягнуць у неверагодны кругаварот падзей, з якіх складана знайсці дастойнае выйсце. Для мяне заўсёды самае выдатнае гэта калі не на нейкіх рэпрызах будуецца, а з-за таго, як іграе артыст, то уже заўсёды камедыя становішча, як чалавек, патрапіўшы ў складанае становішча, як ён знаходзіць выйсце з яго. І нам цікава за гэтым сачыць, і адсюль нараджаюцца ўсе камедыйныя моманты. Гэта самае дарагое, калі гэта ў артыста адбываецца, а не на ўзроўні тэкста. «Мая жонка падманшчыца» называюць шлягерам сярод камедыі. Гэты спектакль ёсць у рэпертуары многіх тэатраў. Цяпер у прыхільнікаў сцэнічнага мастацтва з'явілася магчымасць ацаніць і прачытанне гэтай гісторыі мастацкім кіраўніком коласаўцаў.